Літво, Літво, ойчызна моя. Калісьці напісаў Адам Міцкевіч, і калі быць да канца шчырым, дык незразумела, чаму менавіта так ён усё гэта напісаў. Хто ён у выніку? Літвін, літовец, беларус, паляк. Кім ён сам сябе лічыў і хто ён зараз для нас? Пакуль што зазначым, што гэта аўтар дзядоў і пана Тадэуша, які пісаў: «На Божым судзе усім у сраку будзе». Цытата не проста яскравая, але і важная. Пра гэта пазней. Як кажуць на канцэртах Via Slipknot, here we go again, motherfuckers. Нагадваю, мы канал «Загляне сонцам». Сёння гамонім пра Адама Міцкевіча. Караценька нагадываю, як мы ўсёй камандай ганарымся нашымі падпісантамі і супорцерамі. Вось уже паўгода вы дапамагаеце рабіць гэты прадукт. Супорцераў у «Загляне сонца» больш за 350. Топавы топ. Гэта натхняе, гэта матывуе. Калі хочаце, каб гэтая лічба стала большай і шануеце нашу працу, тую культуру, якую мы выбудавалі, у апісанні відоса ёсць усе адмысловыя спасылкі. Дзякуй, што вы ёсць. Пагналі глядзець гэты відос. Міцкевіч нарадзіўся 24 снежня 1798 года. З яго нараджэннем, як прынята гэта ў геніяў, звязаныя розныя чуткі прыбауткі. Прынята лічыць, што нарадзіўся ў фальварку Завосе на Наваградчыне, але ёсць і цікавая версія пра карчму пры нейкай там рандомнай дарозе. Ёсць таксама разгон, што малому пад галаву адразу ж па нараджэнні павятуха падклала кнігу, каб быў разумны, такі быў звычай. А кніга гэта не статут ВКЛ, а нейкі там юрыдычны зборнік, бо бацька паэта адвакат. Міцкевіч ніводнага разу не этнічныя палякі, а спрадвечна наша дробная шляхта з Наваградчыны, якая паланізавалася за некалькі пакаленняў да нараджэння Адама. А раней гэта, выключна праваслаўныя людзі. Само прозвішча Міцкевіча ад Міцька, то бок Дзмітрый. Як Сянкевіча, напрыклад, гэта ад Сенька, а Ваньковіча гэта ад Ванька і гэтак далей. Такая чыста наша традыцыя. Статут ВКЛ Міцкевіч будзе згадваць пазней, уже калі пачне чытаць лекцыі ў Парыжы. Вельмі верагодна, яго паэт гартаў яшчэ ў дзяцінстве у бацькавай бібліятэцы, бо той самы статут ВКЛ на нашай тэрыторыі дзейнічаў ажно да 1840 году. То бок зусім недавно гэта было. З Завося сям'я пераехала ў Наваградак, у мураваны дом. Там зараз знаходзіцца музей Міцкевіча. Калі вы ў Беларусі, дык можете не ставіць лайк гэтаму відосу, але абавязкова пры магчымасці зганяйце і паглядзіце на той музей. Наваградак і ваколіцы прашыўка на ўсё жыццё. Яшчэ ў гімназіі Міцкевіч напісаў оду аб Мендогу, пра дух караля Мендога, які нібыта блукае па Наваградку паводле мясцовага падання. Настаўнік не паверыў, што вось такі маленькі дзіцёнак можа такое сур'ёзнае напісаць, і пасадзіў яго ў карцер. Так называлася пакаранне. Пасля, трэба зазначыць, выбачыўся, а Міцкевіча запісалі ў залатую кнігу школы. Імі ганарыцца школа. І яшчэ пра прашыўку. Падзеі ўсіх самых важных твораў Міцкевіча заўжды будуць адбывацца ў трохкутніку: Наваградак, Мір і Баранавічы. Гэта і ёсць тая Літва, пра якую ён пісаў і на якую маліўся. Гэта важна. Польшча для Міцкевіча палітычная, так бы мовіць, радзіма, рэч паспаліта, а Літва родны край. Зразумела, у тагачасным разуменні Літвы. Што было далей? Была вучоба ў Віленскім універы. Той яшчэ не закрылі маскалі, ды і сам універ, трэба зазначыць, проста наш Хогвартс. Там збіраецца кампашка філаматаў і філарэтаў. Актыўная творчая моладзь. Там аж Зан, Ян Чачот, Адэнес і шматлікія іншыя зоркі. Яны прыдумваюць сабе розныя цікавыя правілы, звычаі, пішуць вершы, збіраюць фальклор, і толькі пазней да ўсяго гэтага дадаюцца палітычныя лібертарыянскія ідэі. Свабода, роўнасць, гэта все. Філаматы — тэма на асобны выпуск. Напішыце, калі вам цікава, ў каментарах, і бяспечна, мы абавязкова зробім. Зараз толькі адзін цікавы момант. У іх была традыцыя на ўсіх тусах піць малако. То бок такі рэалізацыі сімвала чысціні, нібыта зожнікі. Да палення таксама, дарэчы, ставіліся адмоўна. Але малады Міцкевіч і тут быў не як усе. Яму ў парадку выключэння можна было і пунш, і віна, і портера выпіць, і люльку пасмаліць, бо ён Міцкевіч, ён аўтарытэт. У 1923 годзе расійскі чыноўнік Навасільцаў прыдумаў са студэнцкай кампашкі тэрарыстычную арганізацыю. Класіка, якая, на жаль, актуальна да гэтага часу. Пачаліся арышты, хоць Міцкевіч ужо працаваў настаўнікам у Коўні і да студэнцтва нібыта ніякага дачынення не меў. Адама затарабаніваюць у турму. Адтуль ён праз пару месяцаў выходзіць нібыта на парукі. Але чалавека высылаюць з роднага краю, на
Россия. Чамадан, вокзал, Россия. По-моему, так кажется. А была такая практика, каб человека нібыта пераварыць ужо на тэрыторыі імперыі і зрабіць яго, нармалёву. Гэта 1824 год, і ў Вільні захаваўся будынак, з якога Міцкевіч выязджаў, каб ужо ніколі не вярнуцца на радзіму. То бок, агулам ён пражыў на радзіме 26 год. Так пачынаецца яго расійская гісторыя. Міцкевіч бадзяўся між Петербургам, Масквой, а таксама Адэсай і Крымам. У Крыму у яго была романтычная прыгода, а ў Пітары ён пазнаёміўся з расійскім літаратурным бамондам, хорошымі рускімі, тыпу лібераламі. Там жа адбылося знаёмства з Пушкіным, які называў Міцкевіча проста геніем імправізацыі. Какой гений, какой священный огонь. Что я в сравнении с ним, пісаў Пушкін, і нам усім цяжка не пагадзіцца з ім. Пасля яны разышліся па, зразумела, палітычных прычынах. Бо Пушкін стаў манархістам, скрэпаносцам. Але цікава, што ў польскай культурнай традыцыі Пушкіна доўга паважалі, таму што проста лічылі яго адным з кінтом Міцкевіча і не больш за тое. Тут не пра літаратуру, тут пра сацыяльныя сувязі. Расія ў Міцкевіча пакінула вельмі змяшаныя пачуцці, бо там было і каханне, і сябры, і адначасна разуменне, што гэта супер другое, это іншая цывілізацыя. З Адэсы Адам пісаў: «Жыву тут як апошні янычар, не маю асобнай кватэры. Стол вельмі кепскі, віна і не чуваць. Нават добрай кавы няма». Дарэчы, фан-факт. Міцкевіч сапраўды быў каваманам, і яму залежала ад гэтага напою. Ужо тут можна сказаць, што ўсё далейшае жыццё, ці тое Масква, Адэса, ці Рым, Берлін, Дрэзден, Парыж, Міцкевіч называў цыганшчына, то бок эміграцыя і адсутнасць радзімы пад нагамі яго моцна не задавальняла і нават прыгнятала. Дарэчы, ані ў Варшаве, ані ў Кракаве Міцкевіч пры жыцці так і не пабываў. Ні разу. Толькі коратка ў Пазнані. Радзіма для яго між Новаградкам і Вільняй, вось дзесьці там. 1829 год. Важны паваротны год у жыцці Адама. Ён пакідае Расію, прычым нелегальна, бо яшчэ перад тым, як цар Мікалай I дал амністію, накіроўваецца ў Рым, а далей у Швейцарыю. І тут, што важна, лістападаўскае паўстанне 30-31 гадоў. І Адам, як чалавек патрыятычны і эмацыйны, лічыў сябе да скону свайго жыцця лузерам. Маўляў, не змог далучыцца да паўстанцаў, не пражыў гэты калектыўны досвед. Ён спрабаваў даехаць, каб узяць зброю ў рукі, але пакуль дабіраўся, стала ясна, што паўстанню торба. І далей уже толькі назіраў, як у Парыж ці там у Дрэзден валакуцца сумныя ветэраны таго паўстання, які паспрабавалі, але, на жаль, прайгралі эмігранты, як і ён. Але Міцкевіч чалавек актыўны, таму ў Парыжы вакол яго і Яўхіма Лялявэля, прыгожае вельмі прозвішча, фармуецца такі цэнтр сілы патрыятычнай эміграцыі. Ён выступае, піша. Пісанне стае яго рэкампенсацыяй за неўдзел у паўстанні, псіхатэрапіі, так бы мовіць, для сябе і, што важна, для іншых. Адам рабіў тое, што зараз робіць «Загляне сонца». Будаваў ідэнтычнасць у выгнанні. На фоне палітычнай паразы узгадываў слаўнае мінулае і даваў базу. Чаму мы ўсё аднокласныя і ўсё будзе зашыбіць. Вось такі мы нескромны параўноўваем сябе з Адамам Міцкевічам. Эпапея «Пан Тадэвыч» напісаная ў 1834 годзе. Аўтару на той момант 36 гадоў. Стае цэнтральным творам Міцкевіча, нават калі б ён больш нічога ў сваім жыцці не напісаў, было б дастаткова. Мы б яго да гэтага часу ўзгадывалі. У тым же самым 34-м Міцкевіч жэніцца з Цэлінай Шыманскай. Але гэта не першая, зразумела, не апошняя муза пісьменніка. Любоў ягонага жыцця, конечно, Марыля Верашчака Стугановичаў на Новаградчыне. Юнаком, да яе ён конна ездзіў штоночы аж на 8 кіламетраў, але не лёс быць разам, бо яна з багатай сям'і, а ён такое сабе. Ёсць цэлае даследаванне пра ягоных жанчын. Там галерэя прыгажуняў, у тым ліку замужніх. Была нават дачка сенатара Аўдоцця Бакуніна, сваячка фельдмаршала Кутузова, на хвіліначку. Як пісаў Міцкевіч, каб не была праваслаўная, а жаніўся. Ці ўжо пад канец жыцця была такая Малгажата Фулер, амерыканская пісьменніца і журналістка, якая прыехала з Парыжа ў Лондан спецом паслухаць лекцыю Міцкевіча. На хвіліначку жанатага Міцкевіча. Пішуць, зразумела, былі пазашлюбныя дзеці. Што ж бывае. Скажем яшчэ, што жыццё ў міграцыі, тая самая цыганшчына для Міцкевіча была зусім не айс. Адам перманентна дэпрэсуе. Хварэе на меланхолію, як тады казалі. Жыццё
сапраўднае багна. Палітычныя цэнтры эміграцыі гаўно. Французы таксама гаўно. Польшчы больш не будзе. Ягоная фраза з 1849 года, якая нарабіла шуміхі. Адам наогул не саромеўся ў ацэнках і нават умудрыўся пасварыцца ажно з папам рымскім. Знаёмыя сябры згадвалі, як Міцкевіч нервова хадзіў па пакоі недзе там у Дрэздане, вяшчаў сваім адэптам, якія глядзелі на яго як на прарока, а сам нон-стоп паліў люльку, трубку. У канцы жыцця, згодна біёграфам, ён уже выглядаў нібыта як разваліна, што, праўда, не замінала кадрыць яму дзяўчат. Але гэта яшчэ не канец. У 1840 годзе Міцкевіч узначаліў кафедру славянскіх літаратураў у Калеж де Франс у Парыжы, то бок стаў прафесарам. Ён наогул першы прафесар славянскай славеснасці ў гэтай установе. Чытае лекцыі, а ён жа яшчэ і паліглот, калі што і сяброў чмарыў, калі хтосьці з іх не ведаў там нямецкай ці французскіх, бо гэта лічыўся для яго must-have. Дарэчы, акурат там, у Калеж де Франс, Міцкевіч, які ўжо адбыўся як польскі літаратар і прарок, пачынае выказвацца пра, што нечакана, беларускую мову, але пра гэта пазней. Цікава, што ад лекцыяў французскі ўрад адхіліў Міцкевіча за нечаканае сектанцтва. Напэўна, гэта быў спосаб такі перамагчы дэпрэсію. Не ведаю. Гісторыя наступная. Адам звязаўся з дзіўным чалавечкам, Андрэем Тавянскім, таксама эмігрантам з Віленшчыны. Той жыў-жыў ды прыдумаў сваё вучэнне пра злых і добрых духаў, пра тое, што навука і прагрэс ідуць лесам, а сэнс у маральным ачышчэнні праз каталіцтва. Вось так вось. Гэта не дзіва, бо праз экзальтаваную рэлігійнасць сапраўды шмат хто з эмігрантаў уцякаў ад змрочнай рэальнасці. Інтэрнэту яшчэ не было. Туды трапіў і Міцкевіч, прычым спрабаваў пацягнуць у секту нават князя Чартарыйскага ды банкіра Ротшильда. Дзіўная гэтая секта прапаноўвала возлюбіць рускіх. Ну і па ўсіх катэгорыях гэта была ересь, ну і трэш. Урэшце Міцкевіч паслаў Тавянскага далёка-далёка, але біяграфію ў выніку сабе падмачыў. Міцкевіч нават ужо ў стане той самай разваліны спрабаваў розныя там патрыятычныя авантуры. Напрыклад, у 1848, калі ў Італіі адбылася рэвалюцыя, ён палез туды з кампашкай прыхільнікаў і спрабаваў стварыць польскі легіён, частку ў замежжы такую як полк Каліноўскага. Урэшце, калі ў 1955 годзе памерла ягоная жонка і рукі сталі развязаны, ён паехаў у Стамбул, бо Крымская вайна, і ўсе вераць, што Расія вось паваліцца і адкрыецца акно магчымасцяў для падняволеных народаў. Там ён бярэцца за арганізацыю новага польскага легіёна, але 26 лістапада памірае. Афіцыйна ад эпідэміі халеры, але таксама ёсць версія пра атручванне праз расійскую выведку. А для Расіі ён, канешне, не на той час эталонны русафоб, яшчэ і публічны на максімалках, то бок не абаронены. Яго цела трошкі павандравала, і ўрэшце Міцкевіч быў пахаваны ў Вавельскай катэдры ў Кракаве разам з каралямі. Ну вось і пабываў у Кракаве. З вялікай верагоднасцю, фан-факт, зноў ж такі, другі фан-факт за гэты выпуск, з вялікай верагоднасцю Адам Міцкевіч, тытан польскай літаратуры, не здаў бы экзамены па польскай мове, ні вусна, ні пісьмова. Бубр, курва! Я пердоле, які быдле! Пытанне чаму? Адказ. Не толькі таму, што ягонае маўленне састарэлае, але таму, што ягоная мова была зусім не той польскай, на якой гаварылі ў Кракаве і Варшаве. Крытыкі і розныя рэдактары пісалі пра правінцыяналізмы ў ягоных твораў. Слова беларусізмы яшчэ не існавала. А звычайны польскі чытач наогул не ўсё разумеў. Трэба было выдаваць тэксты з тлумачэннямі. Ёсць шмат даследаванняў і польскіх, і беларускіх на тэму мовы ягоных твораў. Нават назва паэмы, вялікай паэмы «Дзяды», вось на лацінкі, беларуская, бо па-польску пісьменна дзядове. Словы і абароты, глядзіце, якія там былі. Прышлі мне, турма, чарада, млоць, вычы, вішня, нязмерна, паспяшаў. Там доўгі пералік, і па-польску так не кажуць. Што вельмі важна, калі чалавек так пісаў, ён, верагодна, так і размаўляў. А нават больш верагодна, што ў вуснай размове гэтай беларушчыны было яшчэ ў разы болей. Бо калі самі разумееце, ты пішаш, дык ты падтрымаеш хоць нейкі стандарт, а вусна, разнявольваешся. І сам ён не збіраўся перавучвацца і адмаўляцца ад гэтай сваёй мовы. Калі пасля першага ягонага зборніка, это 1822 год, пашлі папрокі ад варшаўскіх крытыкаў за мову, мы не разумеем, Міцкевіч сказаў, што так піша свядома і нічога не будзе мяняць. Дарэчы, ягоную мову варшавякі называлі смаргоншчына. Сакрат Яновіч, літаратар і даследчык з Падляшша, неяк трапіў у навуковай бібліятэцы ў Лондоне
на аўтограф Міцкевіча, які той пакінуў на нейкай рэлігійнай кніжцы. На Божым судзе усім у сраку будзе. І гэта Міцкевіч напісаў ўжо ў эміграцыі. То бок, вось яна, ягоная жывая штодзённая мова. Такая ж, як у нашых бабуляў і дзядуляў. Ну і сапраўды вельмі мудрая, мне падаецца, цытата. Цікава таксама з успамінаў ягонай дачкі Марыі Гарэцкай. Не раз чуючы, як мы размаўляем, Міцкевіч уздыхаў, што ў нас акцэнт бясколерны, чужаземны. Ён бы хацеў чуць з нашых вуснаў спеўную літоўскую мову, якая больш за ўсё была яму мілая. Давайте зноў мы патлумачым. Размова, канешне, не пра сучасную літоўскую мову. З усёй павагай да літоўцаў і іхнай мовы няма ніводнага сведчання, каб Міцкевіч сапраўды ёй карыстаўся. І тут мы вяртаемся да лакацыі, дзе у Міцкевіча ў творах усё дзеецца. Трохкутнік, Наваградак, Мір, Барановичы. Гэта і есть ягоная Літва. І мова, і сюжэты ўсё адтуль. Пан Тадеуш – гісторыя жыцця дробнай шляхты той самай Наваградчыны у чаканні прыходу Напалеона ў 1812 годзе. Паэму называюць Бібліяй шляхецкага жыцця. І для нас, беларусаў, пан Тадеуш разам з песні пра зубра і, напрыклад, новай зямлёй – гэта троекніжжа, такі нацыянальны літаратурны канон, фундамент. Нікому ж пры гэтым не замінае, што тая самая песня пра зубра наогул напісана на лаціне. Канешне, крыніца творчасці паэта, фальклор, гісторыя і міфы. Сам Міцкевіч пісаў, што ён іх наўпрост запакоўвае для чытача. Такі адбываецца творчы рэрайт. Абрадавыя спевы, замовы і закляцці вялікай часткай пададзены дакладна, а недзе і даслоўна ўзятыя з народнай паэзіі. Пачынаючы ад оды пра Міндога, якую паэт пісаў школьнікам, і да самых вядомых ягоных твораў. Дзяды, там паэма містэрыя. Аснова – гэта наш звычай восеньскія дзяды. Абрад памінання продкаў, які таксама вядомы ў Літве, Латвіі, колішняй Прусіі, але не ў Польшчы. Бо там гэта дзень вшысткіх святых, дзень усіх святых, каталіцкая урачыстасць па памерлых, а ў нас архаіка і элемент паганства. Паэма «Свіцязь», «Гражына» – усё гэта сваё роднае. Шмат якія сюжэты ён знаходзіць выпадкова. Была такая гісторыя з той самай Марылі Верашчакай, ягонай Ван Лав, калі яны гулялі ля возера і сустрэлі рыбака, рандомнага рыбака. Выслухаўшы раз вельмі займальную казку, якую распавёў рыбак, Марыя, абярнуўшыся да мяне, закрычала: «Вось гэта паэзія. Напішы штосьці такое. Гэтыя выразы глыбока ўвайшлі ў душу маю, і адсюль я ўзяў свой паэтычны накірунак». Роўна таксама, як Вальтер Скотт пісаў паводле шатландскіх сюжэтаў, гісторыі і міфаў, свае творы, канешне ж, на ангельскай мове. Таксама і тут Міцкевіч ужываў лакальныя мемы. Напрыклад, шчупак Калдычаўскі. Калдычава – гэта вёска ў Барановіцкім раёне. Канешне, у Познані ці Варшаве ніхто не ведаў, што гэта значыць і дзе тое Калдычава. Недзе ля твору паэт так і пісаў: з гміннага спеву ці з гміннай песні. Тлумачу, гміна – гэта раён, а калі што. Ці ён яшчэ пісаў: гэтая балада – тлумачэнне вясковай песні. Ён перапісваў і надаваў форму нашаму фальклору. То бок, беларушчына для Міцкевіча і паэтаў ягонага пакалення нешта зразумелае, але назваць гэта па імені, што гэта беларушчына, яшчэ не настаў час. Добра напісаў Адам Мальдзіс. Ад выкарыстання беларускіх песняў і казак Адам Міцкевіч, іх перакладу на польскую мову Ян Чашот заставаўся толькі адзін крок да творчасці на чысцюткай беларускай мове. Ці быў гэты крок зроблены? Напэўна, давайте быць шчырымі, не. Хоць і былі канспіралагічныя гісторыі пра нейкія чыста беларускамоўныя вершы Міцкевіча, што ў Вільні іх неяк там знайшлі, але вось злобныя палякі забаранілі гэта выкарыстоўваць, бо так рушыцца весь іхны міф, нацыянальны міф пра Міцкевіча паляка. Калі ведаеце, дзе тыя беларускамоўныя вершы, напішыце ласка ў каментарах. Але пра беларускую мову сам Міцкевіч ужо ў міграцыйны перыяд выказваўся, калі як прафесар даследаваў моўную сферу. Гаворку Беларусі, званую русінскай ці літоўска-русінскай, беларускай, размаўляе больш-менш 10 мільёнаў. Гэта гаворка найбагацейшая і найчысцейшая. Некалі яна развівалася. У пару незалежнай Літвы вялікія князі карысталіся ёй у дыпламатычным ліставанні. Гэта лекцыя ў Парыжы 1842 года. Ці вось яшчэ. З усіх славянскіх народаў русіны, гэтак званыя сяляны пінскай і частак менскай і гарадзенскай губерняў захавалі найбольш славяншчыны. У іхных казках і песнях ёсць усё. Пісаных помнікаў мала, толькі статут літоўскі, пісаны мовою найбольш гарманічную і найменш скажоную з усіх славянскіх дыялектаў. Гэта ўжо размова са спадаром Ходзькам 1847 год. Тут же Міцкевіч дадаваў, што тыя сяляне піншчыны пражылі ўсё жыццё ў галечы і пад прыгнётам, таму і мова выціснутая з кніжнай сферы, а як інакш. Тімоті Снайдер
Мы пра яго, дарэчы, пра ягоную лекцыю мы рабілі недавно выпуск, і ласка паглядзіць, калі яшчэ не. Карацей, гэты Снайдер цікава заўважыў, што каб Міцкевіч нарадзіўся на пару дзесяткаў гадоў пазней, то вельмі верагодна стаў бы сярод пачынальнікаў беларускай літаратуры. Магчыма, нават стаў бы цэнтральнай фігурай. Чаму? Бо ўжо быў кантэкст, у якім гэта ўсё ствараць. Ніхто нічога не робіць без кантэкста. Ніхто нічога не робіць у вакууме. Але ў ягоны час не было таго самага кантэксту, у якім ты напішаш паэму па-беларуску, і яно камусьці там адгукнецца. Няма пісьмова аформленай мовы, самой ідэнтычнасці. Урэшце няма чытача, няма спажывальніка, які гэта все прачытае і ацэніць. Гэта ўсё і называецца кантэкстам. Культура – справа калектыўная. Патрэбна кам'юніці. Тыя, хто напіша, плюс тыя, хто все гэта прачытае. Ці робіць гэтым Міцкевічам менш польскім? Не. Проста маштаб асобы часам перавышае геаграфічны маштаб адной радзімы і адной нацыі. Таму мы запрашаем вас, гэтае кам'юніці, наша кам'юніці разам ствараць. Інакш мы, беларусы, так і будзем надалей донарамі для іншых народаў і нацыянальных праектаў, а не для свайго роднага. Нагадваю, мы канал «Заглянне сонца». Калі вам падабаецца нашая праца, у апісанні маюцца ўсе спасылкі на адпаведныя інструменты для дапамогі. Дзякуй за прагляд, дзякуй за донат, ну і давайте беларусець разам.